У Беларусі сёння згадваюць ахвяраў нападу гітлераўскіх войскаў на Савецкі Саюз. Галоўную цырымонію падрыхтавалі ў Берасці, горадзе, які першы прыняў на сябе ваенны ўдар. Іншыя ж навіны дня падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства. Мы не сражаемся за санкции. Мы сражаемся за то, чтобы выпустили политзаключенных. Я говорю, мы с августа пытались дипломатическим способом повлиять на режим. А чым захаду адказалі афіцыйныя ўлады Беларусі? Ціск на абаронцаў незалежных журналістаў. Мін'юст прапануе прадставіць реально тысячи документаў. Ім нічога такого маштабу яшчэ не здаралася в гісторыі Беларускай асацыяцыі журналістаў, і я не ўпэўнены, што такое наогул часта здараецца в розных юрыдычных асобах. Што шукаюць у дакументах? Адлічаныя за палітыку. Дзе за мяжою прынялі беларускіх студэнтаў? Праграма Каліноўскага – гэта толькі кропля ў моры працы, якую робяць самі беларусы. Мы цешымся, што адказваем на запыт тых беларусаў, якія бачаць шанец на развіццё краіны ў еўрапейскім звязе. Здзекам і пачаткам эканамічнай вайны назвалі ў беларускім міністэрстве замежных справаў уведзеныя напярэдадні санкцыі. У ведамстве адзначылі, што рыхтуюць адказ. Беларуская калійная кампанія, якая можа трапіць пад сектаральныя санкцыі еўразвязу ўжо ў чацвер, акрэсліла наступствам глобальны дэфіцыт калійных угнаенняў у свеце. Больш пра рэакцыю на новыя абмежаванні Яраслаў Сцешак. Уводишь санкции супраць режима Лукашенки, ты дзейнічаеш як Гитлер. С таким посланием выступили подначаленные Владимира Макея у отказ на скоординованные дзеянні Еўразвязу, Великой Британии, США и Канады, обвешчанные 21 чэрвеня. Гэта блюзнерства, што чарговая санкцыйная агрэсія, развязаная групаю заходніх краінаў, менавіта ў дзень памяці і смутку. Калі 80 гадоў таму аб'яднаная Еўропа на чале з гітлераўскай Нямецчынаю напала на Савецкі Саюз. У Міністэрстве замежных справаў мяркуюць, што заходнія санкцыі удараць па калектывах прадпрыемстваў, па іхных сем'ях і, па сутнасці, мяжуюць з абвяшчэннем эканамічнай вайны. Мы не сражаемся за санкции. Мы сражаемся за то, чтобы выпустили политзаключенных. Я говорю, мы с августа пытались дипломатическим способом повлиять на режим. ОБСЕ, ООН, БДИПЧ разными способами пытались донести. Так не пойдет. Режим проиграл выборы. Все. Учора Еўразвяз дадаў у чорны спіс 8 кампаніяў, у тым ліку МАЗ, БелАЗ, новую нафтавую кампанію і 78 асобаў. Там сярод алігархаў заўважаны расійскі алігарх Михаил Гуцырыеў, сябар і інвестар Лукашэнкі. Брусэль абяцае і 5-й пакет абмежаванняў, калі Лукашенка не спыніць рэпрэсіяў. Санкции демократию Беларусь не принесут, или санкции нанесут сокрушальный удар по режиме. И тому вельми важно, каб гэты ціск он был максимально широкі, каб он был паслядоўны. Калі гэтыя санкции, якія ўводзяць зараз у развяз супраць асобаў, а ў чацвер супраць сектаров эканомікі пачнуць дзейнічаць, гэта створыць раскол элітаў і будзе магчымасць зноў актывізаваць грамадства на пратэст. Разам з Еўразвязам санкцыі увялі Великая Британія, Канада і США. У мінулым месяцы мы заявілі, што распрацавалі спіс мэтанакіраваных дзеянняў супраць ключавых асобаў рэжыму Лукашэнкі, звязаных з працяглымі парушэннямі правоў чалавека, карупцыяй, фальсіфікацыяй выбараў 2020 года і прымусовай пасадкай авіярэйсу Ryanair. Цяпер мы прыцягваем рэжым да адказнасці. Масква будзе падтрымліваць свайго беларускага саюзніка ажно да самых крытычных абставінаў, заявіў сёння расійскі амбасадар у Беларусі Яўгеній Лук'янаў. Россия рызыкуе, падтрымліваючы Лукашенко тым, што сапсуюцца адносіны паміж расійскім і беларускім народам, бо беларусы вельмі добра разумеюць, ад чаго у Беларусі адбываюцца, працягваюцца рэпрэсіі праз падтрымку расійскага кіраўніцтва. Экс-прэм'ер Михаил Мяснікович перакананы, што ад санкцыяў абедзве дзяржавы толькі ўзмацняюцца. У нас союз имеет достаточно высокий уровень самообеспеченности, самодостаточности. И в какой-то степени вот эти плохие вещи, как санкции, они создают условия для подъема национальных экономик. А цяперашні прэм'ер Роман Галоўченко заявіў, што беларускі ўрад рыхтуе адказ на заходнія санкцыі.
Ярослав Стешик, Белсат. Плынь нелегальных мігрантаў праз беларускую мяжу ў Літву не спыняецца. За панядзелак і ноч аўторка літоўскія памежнікі затрымалі 58 чалавек. Гэта больш, чым за ўвесь 2019 год. Беларусаў сярод іх няма. Гэта грамадзяне трэціх краінаў, у асноўным Іраку. Конечно, Лукашенко делает все, у нас такие всякие гибридные провокации, чтобы делать прессинг для таких стран, как мы, чтобы они помолчали, не были бы такими принципиальными по вопросам белорусской демократии. Мігрантаў, якія мінаюць мяжу нелегальна, змяшчаюць у цэнтры рэгістрацыі замежнікаў. Затым цягам 2 сотняў улады пастанаўляюць ці разглядаць просьбу аб сховішчы. Чакаць можна і паўгода. Тых, каму адмовяць, могуць вярнуць у краіну іхнага паходжання. Сёлета па-за пунктамі пропуску ў Літву прайшлі амаль 500 чалавек. У Варшаве ўручылі адмысловую ўзнагароду для нашых палізняволеных журналістак Кацярына Андрэева і Дар'і Чульцовай. Прэмія імя Дар'юша Фікуса – адна з узнагародаў для журналістаў у Польшчы. Нашыя журналісткі атрымалі яе за нязломнае выкананне працы ва ўмовах, што патрабуюць вялізнай асабістай адвагі. Умовы ж працы ў Беларусі не толькі журналістаў, але і тых, хто абараняе іхныя правы, толькі ускладняецца. Ірына Драфійчук працягне. Фінансавую дакументацыю і ліставанне, заявы на ўступленне і пратаколы паседжанняў. І ўсё гэта за больш як 3-гадовы перыяд. Міністэрства юстыцыі запатрабавала ад Беларускай асацыяцыі журналістаў паказаць дакументы да заўтрашняй раніцы. Самое цікавае, што некаторыя з гэтых дакументаў мы просто не можем прадастаўіць, таму што яны в следчым камітэце знаходзяцца з 16 лютага, калі ў нас быў ператрус. Міністэрства юстыцыі сваё патрабаванне называе планавым маніторынгам, але старшыня БАЖ Андрэй Бастунец з такім азначэннем не згодны. Прадставіць усе дадзеныя пра сябраў арганізацыі ці пра ўступ іх у арганізацыю. На мой погляд, гэта выходзіць за паўнамоцтвы Міністэрства юстыцыі па нагляду за дзейнасці грамадскага сектару ў краіне. БАЖ будзе змагацца за сваю рэгістрацыю, падкрэслівае кіраўніцтва, бо дзейнасць арганізацыі цалкам легальная і публічная. Між іншага, гэта і дапамога затрыманым калегам, напрыклад, Анджэю Пачобуту, які з хворым сэрцам у зняволенні заразіўся каронавірусам. Улады просто робяць все магчымае, каб неяк знізіць актыўнасць, каб в прынцыпе і калегі, якія цяпер перад следам, яны адчувалі сябе в такой небяспецы, і каб не было эфектыўных механізмаў дапамогі калегам, каб мы вымушаныя былі дапамагаць самі сябе і ратаваць самі сябе, а не дапамагаць камусьці са сваіх калегаў. Ціск на арганізацыю толькі частка працэсу фактычнага знішчэння незалежнай журналістыкі ў краіне, адзначаюць бажаўцы. Кожны выход для человека с микрофоном, камерой, у людей, так сказать, у открытую простору, это просто, заўсёды рызыка быць затрыманым, трапіць на суткі, пазбавіцца тэхнікі і так далей. У гэты момант за кратамі застаюцца 25 працаўнікоў медыясферы, 23 з іх у межах крымінальных справаў. Відавочна, што ўсё ідзе на тое, каб людзей або выціснуць з краіны, або просто знішчыць медыа, або перавесці іх у шэраг такіх траваядных, то бок просто яны не пісалі нічога з грамадска значнай павесткі. Усіх зняволеных журналістаў беларускія ўлады могуць прапанаваць перавесці пад хатні арышт, заявіла Святлана Ціханаўская. Але не таму, што ўсвядомілі іх невінаватасць, а ў чаканні саступак ад захаду. Ці пойдзе Еўропа на такі кампраміс? Калі будзе ўзнікаць аргументы такого кшталту, што улады пайшлі насустрач, што магчыма нешта і паўплывае, але я шчыра кажучы не ўпэўнены. Мне падаецца, што бюрократычны механізм Еўропы ён, канешне, павольны, але калі ён ужо закруціўся, то яго спыніць таксама вельмі складана. Незалежныя медыі ўспрымаюцца ўладамі як інструмент прапаганды ці замежнага ўплыву, падкрэслівае медыйны эксперт. Таму і змагаюцца з ім улады як з палітычнымі апанентамі, любымі метадамі. Ірына Драфійчук, Белсат. Вось такім чынам вы бачыце, што цяпер нас затрымліваюць, нас вельмі шмат тут журналістаў.
Колькасць беларускіх студэнтаў у Польшчы з пачатку навучальнага года павялічыцца на 15%. Прычына гэтаму – рэпрэсію ў Беларусі. Менавіта Польшча стала галоўною краіною, што прымае моладзь, якую пераследуюць у нашай краіне за ўдзел у палітычных пратэстах. Пра магчымасці працягнуць вучобу за мяжою Александр Папко. За 3 месяцы ў Варшаве Віктор навучыўся бегла гаварыць па-польску. Былы студэнт Беларускага універсітэту культуры рыхтуецца пачаць вучобу ва універсітэце імя Мікалая Каперніка ў польскім горадзе Торунь. Віктор удзельнічаў у пратэстах супраць фальсіфікацыі выбараў, за што ў кастрычніку адседзеў сотні. Пасля вяртання з изолятару зразумеў, давучыцца яму не дадуць. В университете начались дополнительные чистки, начали убирать из администрации, из преподавательского состава людей, которые были лояльно настроены к студентам. Ну и я начал понимать, что если станет поздно, я уже никуда не смогу деться. Там только армия или тюрьма. Куды эвакуявацца, Віктор доўга не разважаў. Ягоныя сябры, адлічныя з універсітэтаў раней, ужо з'ехалі на вучобу ў Польшчу. У Варшаве суайчыннікам, якіх вымусілі пакінуць радзіму, дапамагае Центр беларускай солидарности. Мы помогаем открыть там банковский счет, помочь им снять жилье, потому что польским они не владеют. С хозяевами нужно поговорить, объяснить ситуацию, что они, в принципе, получают стипендию, потому что это тоже главное для арендодателя, чтобы был доход у людей. У випадку, коли є трошки часу на підрихтовку до від'їзду, і, власне кажучи, гэта те речі, які б могли зробити родичі у ситуації, коли чоловік повинен з'їхати хутка, це взяти атестат. Коли нема магчымасці, бо ведаю, што часто універсітэты не аддаюць зрабіць дублікат атэстату і на гэты документ паставіць апастэль. Паводле задзіночання беларускіх студэнтаў са жніўня затрымалі не менш за 480 юнакоў і дзяўчат. Як мінімум 158 былі адлічаны з універсітэтаў, 42 студэнты сталі фігурантамі крымінальных справаў, 12 з іх ужо асудзілі да пазбаўлення волі. Яшчэ сотні выехалі з Беларусі, асцерагаючыся пераследу. Беларускіх студэнтаў, якія пацярпелі ад рэпрэсіяў, прынялі універсітэты Літвы, Украіны, Нямецчыны, але найбольш прыехалі ў Польшчу. Шматлікія студэнты наўпрост звярталіся ў польскія універсітэты. Дзякуючы Нацыянальнаму фонду міжуніверсітэцкіх абменаў, стыпендыі і бюджэтныя месцы атрымалі 900 маладых людзей і дзяўчын з Беларусі. Іншая крыніца дапамогі – гэта стыпендыяльная праграма імя Кастуся Каліноўскага, створаная для рэпрэсаваных студэнтаў і навукоўцаў. За 14 гадоў яе ўдзельнікамі сталі каля 1000 чалавек. У гэтым годзе праграма ўжо прыняла 720 чалавек, амаль столькі ж, колькі за ўсю сваю гісторыю. Студэнтам, залічаным на праграму Каліноўская, даюць стыпендыю памерам 300 еўраў, адпраўляюць на гадавыя курсы польскай мовы, а затым размяркоўваюць ва універсітэты. Праграма Каліноўскага – гэта толькі кропля ў моры працы, якую робяць самі беларусы. Мы цешымся, што адказваем на запыт тых беларусаў, якія бачаць шанец на развіццё краіны ў еўрапейскім звязе, у новых правовых парадках, якія, на шчасце, паспяхова дзейнічаюць у Польшчы. Яшчэ да пачатку масавых рэпрэсіяў маладыя беларусы актыўна ехалі вучыцца ў Еўразвяз. За 7 гадоў колькасць беларускіх студэнтаў у Польшчы вырасла больш чым удвая і дасягнула 9700 чалавек. Амаль столькі ж, 10 700 навучаецца ў Расіі. За 7 гадоў іх колькасць скарацілася амаль у 2 разы. Гэта трагедыя, якая можа з аптымістычным быць канцом, таму што ва ўсіх краінах, якія змагаліся з постсавецкімі праблемамі, а мы зараз развітваемся з Савецкім Саюзам у нашай краіне, ад'язджалі людзі, ад'язджала моладзь. Не ўсе вярнуліся, але многія. Працэнтаў нават у Польшчы не ведаюць да канца, але гэтыя людзі вяртаюцца з ведамі, з досведам, часто яшчэ і з фінансамі для адкрыцця бізнеса. Сучасная адукацыя без неабходнасці пакідаць радзіму. Такую магчымасць хоча даць моладзі былы кандыдат у прэзідэнты Александр Міленкевіч. З гэтую мэтай ён стварае свабодны беларускі універсітэт. Вучыць студэнтаў онлайн будуць выкладчыкі з Беларусі і краінаў Еўразвязу. Александр Папко, Белсад. Працаўнікоў кампаніі «Юркас» і «21 век», куды сёння прыйшлі з ператрусам, пачалі адпускаць. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал Антона Матолькі. У офісе інтэрнэт-крамы «21 век BY» сілавікі перакрылі некалькі паверхаў разам з працаўнікамі. Затрымалі заснавальнікаў крамы Сергея Вайніловіча і Паўла Матусевіча і кіраўніка службы бяспекі. Акрамя таго, дэпартамент фінансавых расследаванняў працаваў і на складзе кампаніі. Добрый вечер! На связи онлайн-гипермаркет 21 век.бай.
21 век у сярэдзіне 2000-х заснавалі 3 студэнты-юрысты. Летась гадавы абарот інтэрнэт-крамы склаў 310 мільёнаў долараў. На долю 21 века прыходзіцца траціна рынку інтэрнэт-гандлю Беларусі. Іншая ж кампанія, дзе прайшоў ператрус Юркас, вытворцы уваходных і міжпакаёвых дзвярэй. Там затрымалі кіраўніка кампаніі Дмітрія Юркевіча. 5 гадоў запар Юркас атрымліваў залатую ўзнагароду ў конкурсе «Брэнд года». 15 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Такі максімальны тэрмін паводле выстаўленых абвінавачанняў пракурор запатрабаваў для Віктара Бабарыкі. Нагадаем, былому вылучэнцу кандыдата на прэзідэнцтва ставяць у віну атрымання хабару ў асабліва буйным памеры і легалізацыю атрыманых злачынным шляхам сродкаў. Іншым фігурантам справы Белгазпромбанку просяць ад 3 до 6,5 гадоў пазбаўлення волі. Прысуд жа сёння вынеслі яшчэ ў адной гучнай справе за абразу камандзіра АМАПа ў Менску Дмітрыя Балабы. Падставою для гэтага стаўся каментар Вадзіма Ярмаловіча ў тэлеграм-канале. Мужчыну пакаралі 1,5 гадамі гэтак званай хіміі і фінансавым спагнаннем 1000 рублёў за маральную шкоду. Такой классический концлагерь, в принципе, абсолютно предвзятое отношение. Короче, что-то тут добавить довольно сложно. Когда там находишься, в принципе, встречаешь людей, которые там находились, начинаешь понимать, что это такое. Человеку, который там не бывал, невозможно объяснить, что это такое. Крымінальную справу на Вадзіма Ярмаловіча завялі ў дзень ягоных народзінаў 13 красавіка. На наступны дзень віцябляніна затрымалі за 7 кіламетраў ад мяжы з Літвою. Пацярпелы амапавец Балаба на суд не з'явіўся, следчыя дзеянні з ім не вяліся, але ён дыстанцыйна заявіў патрабаванне аб кампенсацыі маральнай шкоды. У Беларусь прыйшла спёка. Паводле прагнозу, цягам тыдня тэмпература можа дасягаць плюс 36 градусаў, што вельмі небяспечна для людзей з сэрцава-судзеннымі хваробамі, дзяцей і жывёлы. Медыкі просяць устрымлівацца ад ужывання алкаголю, асабліва пры адпачынку на вадзе. Як ратавацца ад спёкі ў матэрыяле Марылі Дакуцькі. У Беларусі анамальная спёка. До канца тыдня слупок тэрмометра будзе вагацца ад 32 до 34 градусаў цяпла. Медыкі ўжо адзначаюць рост колькасці выклікаў з прычынаў цеплавых і сонечных удараў. У асаблівай небяспецы дзеці і людзі з хранічнымі хваробамі. Люди с хроническими заболеваниями, у которых обостряется гипертонический криз, сердечные какие-то моменты, мы выезжаем намного чаще. Дети в зоне риска, потому что у них очень быстро протекает момент обезвоживания, допустим, то есть когда мы мало пьем воды, и тепловые удары у них происходят намного чаще. То есть потому что они, намного быстрее реагируют на такую жару, чем взрослые. Медыкі рэкамендуюць у гарачыя дні піць паболей вады і не забывацца пра галаўныя уборы. Мы запыталі у мінакоў на вуліцах Менску, як яны ратуюцца ад спёкі. Принимать утром и вечером душ такой прохладный, и все. И не быть долго на солнце. Вентилятор на балкон ночью ставлю, и он дует из балкона в квартиру. Но это не помогает, потому что воздух стоит, нет ветра. Вот сейчас только ветер появился, 3 дня не было ветра. Мне очень нравится, я ничего не делаю, я только стараюсь побольше быть на жаре. Людзі цягнуцца да азёраў і рэк, аднак адпачынак на вадзе можа скончыцца бядою. За мінулы тыдзень паводле інфармацыі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў у Беларусі патанулі 30 чалавек. Нярэдка прычынаю смерці становіцца алкаголь. Шукаюць паратунку граджане ў фантанах, што можа быць небяспечным для здароўя праз магчымасць займець інфекцыйныя хваробы. А таксама няшчасныя выпадкі, як здарылася учора ў Докшыцах, калі ад удару токам у фантане загінула 23-гадовая Настасья Д. Небяспечная аномальная температура и для гадаванцаў. Собака может получить не солнечный удар, а именно тепловой от перегрева тела. Вот именно это и опасно в жаркую погоду. Плюс еще такой момент, что асфальт на солнце нагревается очень сильно, и собачьи лапы могут очень быстро пострадать, вплоть до трещин и ожогов. Выгуливать гадаванцаў налепей самой раніцай і позна ўвечары ды браць з сабою ваду. Таксама можна набыць спецыяльную ахаладжальную накидку на цела. І ні ў якім выпадку не пакідайце ў закрытым аўтамабілі. Калі ж вы заўважылі, што гадаванец часта і нерытмічна дыхае, губляя координацию, запомните порады. Мы можем перевести собаку в тень, дать ей напиться как минимум, охладить лапы. Если есть влажное какое-то полотенце, к примеру, то положить собаке на грудь.
Спину, кстати, поливать собаке водой не стоит. Для беспрытульных котоў і дзікіх птушак варта пакінуць ваду ў невялікай ёмкасці, а раслінам у спякоту можна дапамагчы, паліваючы іх увечары. Марыля Дакуцька, Белсад. Сустрэць у беларускім поле сапраўднага вярблюда. У гэта складана паверыць, але можна пабачыць на ўласныя вочы. Незвычайны гадаванец жыве ў вяскоўцаў у Цівідаўцы пад Маладзечным. А яшчэ гаспадары могуць пахваліцца ручным буслам, які нават зімаваць застаецца у сядзібе. Рэпартаж «Лета ў аб'ектыве» пра незвычайных гадаванцаў глядзіце ўжо праз імгненне. У мяне ж для вас былі ўсе навіны на сёння, аднак яшчэ больш інфармацыі заахвочваю гаспадарства чытаць у нашым тэлеграме. Добрага вечара і заставайцеся з Белсатам.